Вітаем вас, у эфіры Беларусь-3 навіны культуры на календары 6 чэрвеня. І сёння спаўняецца 220 год з дня нараджэння паэта, класіка рускай літаратуры Александра Пушкіна. Вядома, тэлеканал Беларусь-3 не мог абмінуць такую дату, але пра гэта пазней. Зараз пра тое, што чакае праз хвіліну. Міжнародны мотафестываль «Хавайся ў бульбу-2019». Гастролі вахтангаўскага тэатра ў Мінску, жывапісныя карціны з вадзянога гіяцынту і, як заўсёды, феерычная падрыхтоўка аркестра Фінберга да фестывалю «Маладзечны-2019». І гэта далёка не ўсё. Заўтра і паслязаўтра адбудзецца нацыянальны фестываль беларускай песні і паэзіі «Маладзечны-2019», прысвечаны году малой радзімы і 75-годдзю вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Урачыстае адкрыццё адбудзецца заўтра вечарам на сцэне летняга амфітэатра. Па традыцыі там жа будзе аб'яўлены пераможца конкурсу маладых выканаўцаў. Па яшчэ адной непарушальнай традыцыі нацыянальны акадэмічны канцэртны аркестр пад кіраўніцтвам народнага артыста Беларусі Михаіла Фінберга падрыхтаваў новую праграму «Песні вайны», тэлеверсію якой вы убачыце 8 чэрвеня на тэлеканале Беларусь-3. Ужо сёння здымачная група навін культуры адправілася ў Маладзечна, дзе будзе здымаць усё самае цікавае. Акрамя таго, 9 чэрвеня ў вечаровым эфіры Беларусь-3 можна будзе ўбачыць гала-канцэрт закрыцця фестывалю «Зорны карагод». Сёння дзень нараджэння Александра Пушкіна. 220 год нагода пераасэнсаваць не толькі творчасць генія, але і ўласна яго асобу і спектакль. Вельмі маленькія трагедыі на сцэне беларускага тэатра лялек менавіта пра самога Пушкіна. Зусім некананічны паэт па версіі рэжысёра Алексея Ляляўскага ў наступным сюжэце. Кананічныя постаці не заведзена зрынаць з п'едэсталу. Але ж калі паэт – гэта яго творы, колькі ў іх пра самога паэта, пра яго годнасць, слабасці ды заганы. І радкі класіка пра помнік нерукатворны ці непрызнанне Пушкіна ва ўласнай ганарыстасці, а сквапны, задросны, пажадлівыя героі яго маленькіх трагедый. Рэжысёр спектакля па вядомаму цыклу Пушкіна на сцэне мінскага лялечнага тэатра Алексей Ляляўскі сцвярджае: героі паэта ёсць сам паэт. А что не подвластно мне? Как некий демон, а все править миром я могу. Вот лишь захочу воздвигнуться чертоги, у великолепные мои сады догутся нимфы. Он в большей степени был скандалистом, чем выдающимся солнцем русской поэзии. То есть, он был из ряда замечательно пишущих на русском хорошем языке авторов. Поэтому популярный был, известен был поэтому. Но это его личность, наверное, все-таки к его произведениям-то, наверное, имеет какое-то отношение, но не настолько большое. Мне кажется, все-таки любое произведение – это, конечно, автор, но и какое-то осмысление, какая-то еще часть привнесенного. Вельмі маленькія трагедыі спектакль нечаканы і для заўзятых пушкіністаў, і для прыхільнікаў творчасці Алексея Ляляўскага. Першае, магчыма, абурацца, убачыўшы на сцэне скупога рыцара ў вобразе хамяка. Другія тым, што фірменных сваіх гратэсковых прыёмаў рэжысёр не прапануе. 4 гісторыі, што выкрываюць людскія заганы, вырашаны мінімалістычна, з нязвыклай для сучаснага тэатра павагай да класікі. І як сапраўдная класіка, спектакль пра нас сённяшніх. Пра тое, што раней было вялікім, а зараз зменшылася да памераў вельмі маленькіх трагедый. Заўтра на камернай сцэне Нацыянальнага акадэмічнага тэатра імя Янкі Купалы спектакль «Каханне як мілітарызм». Героі п'есы – прадстаўнікі 3 пакаленняў адной сям'і, якім не жывецца мірна. Гэта гісторыя пра бясконцае супрацьстаянне ў стасунках самых блізкіх людзей. Мовай камедыі спектакль спрабуе адказаць на пытанне, чаму людзі, створаныя для любові, не могуць жыць у згодзе. Міжнародны мотафестываль «Хавайся ў бульбу-2019» пройдзе ў грудні заўтра. Чакаецца, што ў злёце прымуць удзел каля 1000 байкераў з Беларусі, Расіі, Літвы, Германіі і іншых краін блізкага і далёкага замежжа. Жалезная калонна праедзе па традыцыйным маршруце па горадзе.
На цэнтральнай плошчы будзе арганізавана выстава матацыклаў усіх удзельнікаў мерапрыемства, а таксама мотапарад па вуліцах горада. У праграме таксама ўрачыстае адкрыццё фестывалю на базе адпачынку, канцэрты, конкурсы, фаер-шоу. Сёння і заўтра ў Мінску з гастролямі Вахтангаўскі тэатр. У спектаклі «Вецер шуміць у таполях» Рымаса Тумінаса гісторыю трох дзівакоў распавядуць расійскія акцёры Владзімір Удавіченка, Максім Суханаў, Владзімір Сіманаў. П'еса, па якой быў пастаўлены спектакль, атрымала ў 2006 годзе прэмію Лоурэнса Аліўе ў намінацыі «Лепшая камедыя». У гэтай пары і не разбярэшся, хто круцейшы, муж альбо жонка. Яе імя ведаюць калекцыянеры ўсяго свету, а яго карціны дораць адзін аднаму прэзідэнты. Ганна Селівончык і Васіль Пяшкун у праекце «Майстэрня. Гісторыя аднаго мастака». Заўтра ў 10:55 раніцы на Беларусь-3. Мне в рамках холста бывает тесно, хочется экспериментировать с материалами, с формами, с объемом. В основном я работаю с натуры. Если натюрморт, то ставлю дома. Если пейзаж, то, соответственно, я иду на природу, там, в город. На вялікія экраны выходзіць фантастычны фільм «Людзі Ікс. Цёмны фенікс». Падчас небяспечнай для жыцця ратавальнай місіі ў космосе Джин Грэй аказваецца паражонай таямнічай істотай, якая ператварае яе ў аднаго з самых магутных мутантаў. У барацьбе з гэтай усё больш зменлівай сілай і са сваімі ўласнымі дэманамі Джин выходзіць з-пад кантролю, расколвае каманду людзей Ікс і пагражае знішчыць усю зямлю. У галоўных ролях выступілі Джеймс МакКэвай, Майкл Фасбендер і Дженніфер Лоурэнс. Разам з тым у пракат выходзіць баёпік «Рокетмен». Это гісторыя ператварэння сарамлівага хлопца Рэджынальда Дуайта, таленавітага піяніста з маленькага гарадка, у суперзорку і культавую асобу сусветнай поп-музыкі Элтона Джона. Дарэчы, у Расіі фільм трапіў пад цэнзуру. Пракатчык выразаў сцэны гомасексуальных зносін. Расійскі кінакрытык Антон Долін адзначае, што менавіта гэтыя 5 прынцыповых хвілін вельмі важныя для мастацкай задумы. Таксама з фінальных цітраў быў скасаваны фрагмент, у якім гаворыцца, што сэр Элтон сустрэў сапраўднае каханне. 8 і 9 чэрвеня пройдзе традыцыйны ўжо фестываль «Вуліца Ежа». Асноўная ідэя праекта – прасоўванне новай культуры гарадскога адпачынку і знаёмства гараджан з якаснай вулічнай ежай. Вас чакаюць унікальныя стравы, вулічны кінатэатр, музычная сцэна, маркеты з дызайнерскімі рэчамі і многае іншае. Заўтра ў канцэртнай зале «Верхні горад» адбудзецца начны канцэрт класічнай музыкі, які прадставіць публіцы струнны аркестр «Метамарфоза». Праграму складуць успамін пра Флорэнцыю Пятра Чайкоўскага і смерць і дзяўчына Франца Шуберта. Што застаецца, калі паветра заканчваецца? Мы трапляем у нейкую моўную рэальнасць, дзе прасторава-часавыя прычынна-выніковыя сувязі парушаны. Гэта своеасаблівы канец часу, кропка, у якой усе справы зроблены, прызначэнні выкананы. Што далей? Даведаецеся, калі сходзіце ў культурную прастору ОК-16 на спектакль Ольгі Лабоўкінай «Паветра» заўтра ўвечары. А тым часам у Гродзенскім дзяржаўным універсітэце імя Янкі Купалы унікальны адкрыты фестываль рыторыкі наперад да Пушкіна. Мерапрыемства накіравана на прасоўванне рускай мовы, пазіцыянаванне Пушкіна як крэатыўнай асобы трэцяга тысячагоддзя, павышэнне ўзроўню маўленчай кампетэнтнасці агульнай камунікатыўнай культуры, прафесійнага валодання мовай. У фестывалі бяруць удзел навучэнцы 5-11 класаў, беларускія замежныя студэнты, маладыя педагогі горада Гродна і Гродзенскай вобласці. А зараз прыспеў час звярнуцца да цікавых навінаў замежжа, як ператварыць звычайнае пустазелле, вадзяны гіяцынт у творы мастацтва ведаюць у Камеруне. Мясцовыя мастакі навучыліся ствараць з гэтай інвазіўнай расліны жывапісныя карціны. Жыхар Камеруна Жан-Мары Уноке працуе над незвычайнай карцінай. Ён прыдумаў, як выкарыстоўваць у сваёй творчасці кветку, ад якой камерунцы хацелі б пазбавіцца. Сыр'ём стаў вадзяны гіяцынт, інвазіўная расліна, якая насяляе мангравыя лясы. У цэнтры, дзе працуе творца, гіяцынт выкарыстоўваюць усе мастакі. Каб стварыць карціну, яны спачатку высушваюць кветку, а потым прымацоўваюць да палатна.
Je travaille avec la jacinthe tout juste parce que... Гэты гіацынт шкоднік. Ён хаваецца сярод мангравых лясоў, дзе звычайна не растуе рыба. Калі ў вадзе з'явілася гэтая кветка, рыбы стала менш. Ён яе адагнаў. Таму мы вырашылі яго збіраць і рабіць з адных частак угнаення, а з другіх творы мастацтва, сумкі і дываны. Вырабы майстроў выстаўлены ў мясцовай мастацкай галерэі. Частка іх ідзе на продаж. Таксама ў цэнтры праводзяць навучальныя курсы для дзяцей. Дарэчы, вадзяны гіацынт стаў галаўным болем і для іншых краін Афрыкі, уключаючы Уганду, Кенію, Нігерыю і Танзанію. Там думаюць пра тое, каб вырабляць з вадзянога гіацынта біяпаліва. У якім узросце жанчына перастае адчуваць радасці любові? І ці перастае яна іх адчуваць наогул? 3 сяброўкі, адзінокія жанчыны залатога ўзросту, вырашаюць змяніць свой лёс і знайсці сабе спадарожнікаў жыцця. Бо ўзрост не з'яўляецца перашкодай для пошуку любові і шчасця. Менавіта так лічаць аўтары камедыі «Тры прыгажуні» брэсцкага акадэмічнага тэатра драмы. У спектаклі задзейнічаны заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь Тамара Ляўчук, Ірына Давыдзенка, Тацяна Ваўчэцкая. Наведаць пастаноўку можна заўтра ўвечары. У мастацкай галерэі Міхаіла Савіцкага адкрыта выстава «Еўрапейскія баявыя майстэрствы ад кузні вулкана да мастацтваў Марса», якая стала першым праектам, рэалізаваным у рамках культурнай праграмы другіх еўрапейскіх гульнях 2019 года. Экспазіцыя ўключае каля 200 унікальных прадметаў узбраення, рукапісных і старадрукаваных кніг, твораў жывапісу і графікі 19-20 стагоддзяў з калекцыі ганаровага консула Рэспублікі Беларусь у горадзе Брэшы, Італія Роберта Готці. Заўтра пачынаецца нацыянальны фестываль беларускай песні і паэзіі «Маладзечна-2019». Мы сустрэліся з мастацкім кіраўніком нацыянальнага конкурсу маладых выканаўцаў беларускай эстраднай песні і канцэрта ўрачыстага адкрыцця фестывалю прафесарам Міхаілам Фінбергам. Запыталіся, у чым унікальнасць сёлетняга фэсту і чаго чакаць гледачам у бліжэйшыя 2 дні. Шчыра вітаю, Міхаіл Яковлевич. У гэтым годзе ваш аркестр прэзентуе праграму «Песні вайны». Вы адзначалі, што для калектыва гэта вельмі адказная праграма. Я б хацеў нагадаць, што это не першая праграма. 3-4 гады таму мы падготавалі вялікую, вельмі цікавую праграму, якую мы паказалі па беларускаму тэлебачанню, але зараз мы падрыхтавалі новую, вельмі цікавую праграму. Нашы выканаўцы, якія ў нашай Беларусі з'яўляюцца лепшымі выканаўцамі, вельмі адказна падходзяць да гэтай музыкі, зрабілі цікавую праграму, таму што ў гэтай праграме прагучаць вялікая колькасць беларускіх твораў. Будуць гучаць і расійскія творы, тыя творы, з якімі нашы байцы уходили на фронт, з тымі творамі, якімі не звярнуліся з фронту. І вось усё разам мы будзем не толькі слухаць, мы будзем плакаць, мы будзем адчуваць усё тое, што з намі хацелі фашысты зрабіць. Але ж наша Беларусі зрабіла ўсё магчымае, а можа і немагчымае. Мы атрымалі перамогу, якой вельмі ганарымся, і я лічу, што гэта поспех не толькі музыкаў, это поспех всего нашего народа, усёй нашай краіны. Міхаіл Яковлевич, з якім настроем вы падышлі да маладзечанскага фестывалю? Што, акрамя песень вайны, нас чакае яшчэ? Мы вельмі шмат чого бачым. Я хацеў бы бачыць усіх тых, хто прадстаўляе нашай вобласці, нашы гарада, выдатныя выканаўцы, якія жывуць у маленькіх гарадах нашай бацькаўшчыны. І я вельмі задаволены, што у меня будзе магчымасць разам з імі праспяваць цудоўныя песні, паслухаць, як яны выконваюцца, над чым патрэбна працаваць. Фестываль маладзечні стаіць неяк асобна ад іншых музычных формаў. У чым унікальнасць гэтага фэсту? З 93 года мы робім і ладзім гэты фестываль. Фестываль беларускай песні і паэзіі. Янка Купала, Якуб Колас, Аркадий Кулешов, Владимир Караткевич, Рыгор Барадулін, Ніл Гілевіч і многія іншыя. Амаль 100 розных выканаўцаў і аўтараў, якія прынялі ўдзел у гэтым фестывалі. Я ганаруся, што меў магчымасць працаваць і хацеў выкарыстаць выпадкам пажадаць поспеху гэтаму фестывалю, таму што толькі тыя прозвішчы, якія я назваў, яны будуць мець шырокі водгук у тых выканаўцаў, якія будуць таксама выконваць гэтыя творы. Таму я запрашаю горад Маладзечны. Там, дзе пройдзе цудоўны фестываль, які мы павінны все ушановваць, таму што это наша родная Беларусь, наша родная бацькаўшчына.
Пераможцы фестывалю «Маладзечны» станавіліся салістамі вашага аркестру. Як ацэньваеце канкурсантаў гэтага году? Я могу сказаць, што творы не падабралі вельмі цудоўныя, такіх, якіх раней не было, дарэчы. Цудоўныя творы, цудоўныя аранжыроўкі, і яны жадаюць, каб гэтыя творы ўсім спадабаліся. Я буду рабіць все магчымае і немагчымае, каб кожны, хто прымае ўдзел, ці гэта Гомельшчына, ці гэта Віцебшчына, ці гэта іншыя гарада нашай бацькаўшчыны, каб гэта было толькі выдатна. Лета час адпачынку, але ж не для калектыва пад вашым кіраўніцтвам. Мы ўсе месяцы работаем вельмі актыўна. Менш за 70-100 канцэртаў у месяц мы не маем. І з такімі праграмамі мы аб'ездзілі зараз амаль што ўсе куткі свету. Мы пабывалі там, дзе знаходзіцца 42 кюрі. Я хацеў сказаць вялікае дзякуй Гомельшчыне. Я разам з аркестрам зрабіў 69 канцэртаў у гэтых гарадах. І Хойнікі, і Чечерск, это цудоўны горад. Таксама горад Пінск, таксама іншыя гарады. Усіх 39 гарадоў, а ўсіх гарадоў на выездзе мы ще зрабілі 48. Дзякуй, Михаил Яковлевич, і да сустрэчы на канцэртах аркестра пад вашым кіраўніцтвам. Гэта ўсё, што мы меліся вам расказаць. Глядзіце навіны культуры і заставайцеся на Беларусь 3. Разам з намі будзьце ў курсе самых значных падзей. Да сустрэчы.